адвентавыя рэкалекцыі з айцом Яўгенам Голубам. Супакой добра сябры, гэта зноў я, Яўген Голуб, і нашыя з вамі адвентавыя рэкалекцыі, дзе мы ўсё больш пазнаем тыя месцы, дзе Христос прыносіць сваё збаўленне да нас. Адвент — час чакання. Чакання не толькі на тое, што хутка з'явіцца прыгожая ялінка ў нашым доме і бабуля зробіць аладкі з макам, але чаканне перш за ўсё на тое, што прыносіць з сабой вось той чаканы, которого нараджэння мы будзем святкаваць. А прыносіць ён збаўленне. Прыносіць ён збаўленне не толькі у адным з найбольш для нас істотных фундаментальных страхаў, про які мы гаварылі мінулы раз, страх смерці, а таксама прыносіць збаўленне у нашым іншым страху, у нашай іншай праблеме, з которой ўсё больш сустракаемся сярод людзей. Это праблема бессэнсоўнасці. Ёсць такі цудоўны псіхатэрапевт Віктор Франкл, добра вам вядомы, который меў такую тэорыю, што большая, не больше, можа палова праблемаў псіхалагічных і 10-30% усіх розных неврозаў чалавечых бярэцца з недахопу сэнсу. Чалавек проста не бачыць сэнсу. І сапраўды тое, што павялічваецца колькасць магчымасцяў, тое, што павялічваецца колькасць нейкіх якасных рэчаў вакол нас, на жаль, сэнсу не дадае. Мы маем шмат, але пытанне, навошта нам это патрэбна, узнікае. І даволі цікава, што адначасова з развіццём чалавек так бы прыглушаны гэтай вялікай колькасцю. Нават просты прыклад, калі доўга пасядзець у сацыяльных сетках, ты бачыш, што вось і здорава дазнацца ў каго што ёсць, цікавага новага ў жыцці здарылася, але ў пэўным моменце адчуваеш нейкую пустку. У пэўным моменце вось гэта ўся інфармацыя вот мяне асабіста так прыдаўлівае. Значит, я разумею, што нешта там не тое, я не жыву сваім жыццём да канца. Што вось гэтай інфармацыі столькі шмат, навошта мне патрэбна, навошта мне патрэбна ведаць. Вось яно, конечно, зацягвае, но з другого боку не дае адказу вот на пытанне пра глыбіню, пра сэнс. І калі мы паглядзім у корань вось гэтага пытання, то той жа Франкл нам адказвае, што ёсць сэнс нашага асабістага існавання, ёсць вось гэты сэнс касмічны, гэты сэнс агульны, гэты сэнс увогуле жыцця чалавека на зямлі, ўсіх працэсаў, которые адбываюцца. І мы маем голад і за адным, і за другім. З аднаго боку, это жаданне зразумець, чаму мы так сябе вядзеем, што ў нас крыецца, хто мы такія, асабіста мы. І перакананне ў тым, што вот шчасце дзесьці ў гэтым знаходзіцца, што дзесьці ў гэтым шчасце ёсць. А з другого боку, гэта жаданне разумець, хто я ў гэтым вялікім свеце. Знаете, у пэўным моменце у філасофіі нават адбылася такая цікавая, не скажу падмена, но змена акцэнтаў. Калі ў сярэднявеччы, напрыклад, двух філосафаў збіралася, ставілі бочкі дзесьці ў цэнтры горада, і людзі прыходзілі так, як на якую-небудзь, не ведаю, там, вялікую падзею, на рэп-батл маладыя прыходзяць, да, паглядзець, хто каго пераможа. У пэўным моменце яны дыскутавалі пра тое, як свет створаны. І чалавек сярэднявечна разумеў сваё месца ў тым свеце, разумеў, што не цэнтр гэтага свету, і з пакорай гэта прымаў, але адначасова разумеў тое, што гэты свет мае нейкі лад. І кожны хацеў дайсці да таго, вось, як гэты свет створаны сапраўды ва ўсіх дэталях. І ўся схаластыка, гэта спроба свет запіхнуць у пэўную, не скажу схему, да, знайсці мадэль вось гэта того, як гэта ўсё адбываецца, зразумець яго, яна на гэтым апіралася. У пэўным моменце за развіццём філасофіі, дзякуючы Канту, між іншым, людзі даходзяць да таго, што, аказваецца, мы не ўспрымаем, магчыма, не ўспрымаем свет, а ўспрымаем нейкія феномены гэтага свету. Што, магчыма, то, што мы ўспрымаем, не ёсць тое, што ёсць насамрэч. І заўсёды ёсць вось такі момант падазрэння. Ці тое, што я ўспрымаю, сапраўды гэты свет. І выходзіць самае пэўнае, то, што я ўспрымаю. І выходзіць у цэнтры гэтага света уяўнага, ці не ў мяне гэта я. Калі перавесці на нармальную чалавечую мову, я, напрыклад, магу з кімсьці канфліктаваць і пасля задаваць себе пытанне, ці сапраўды гэта так, як мне здаецца.
Ці гэта мой спосаб пагляду на эту рэчаіснасць, гэта я памыляюся, ўсё вакол маюць рацыю. Вось, і тут, дзякуючы гэтаму, чалавек становіцца ў цэнтры ўсяго. Это з аднаго боку здорава, таму што мы пачынаем сябе аналізаваць, пытаць, пазнаваць, а з другого боку гэта прыносіць праблемы, таму што мы нейкім чынам ад гэтага цэлага свету адасабліваемся. І досыць ужо вось гэтых такіх філасофскіх нашых разважанняў і дыгрэсій, кажуць. Я калісьці распавядаў такую гісторыю, там шмат часу Сматразоў распавядаў, пра пошукі сэнсу. Пра тое, на чым чалавек апіраецца, на чым ставіць, і гэта гісторыя даволі забаўная. У пэўным моменце жыцця, будучы яшчэ клерыкам, дапамагаў у знаёмых на вяселлі на кухні. Это ўвогуле самае класнае месца падчас вяселля, калі будзеце на вяселлі, да, то все конкурсы, тамада, это ні пра што абсалютна. Вось кухня — самае цікавае месца, самыя цікавыя размовы, там прыколы і так далей. І вось я, будучы на гэтым вяселлі, у першы дзень дапамагаў, і у другі дзень пашоў на імшу, і прям у хабіце, вось як быў на гэта вяселле, прыйшоў другі раз, да мне падыходзіць мужчына. Такі мужчына пэўным, але хвейным крокам ідзе другі дзень святкавання. І бачыць, што я ў хабіце, кажа: бацюшка, трэба паразмаўляць. Я кажу: ну, давай паразмаўляем. Ён кажа: бацюшка, я электрык, некага там разряда самага там апошняга. Я кажу: окей, і што? Ён кажа: ну ты не зразумеў. Я вот электрык гэта разряда. Я кажу: ну добра, і што? Больш няма. Я пачынаю плакаць. Я пачынаю так вот хуценька усведамляць сабе, вось у чым, што адбываецца ў мяне, што за такое. Разумею, што у чалавека вялікае пачуццё бессэнсоўнасці жыцця. Я кажу: у цябе жонка ёсць? Кажа: ёсць. Дзеці ёсць? Ёсць таксама. Кажу: вось поле да дзеяння, вось прастора. Ты не абмежаваны толькі сваёй прафесіяй. На што чалавек пачынае плакаць, далей мне казаць: ты не понял, батюшка, я электрык, вось это апошняя разрада. І адыходзіць. Часта мы у сваім жыцці асабістым можам звадзіць сябе да функцый. І вось гэты сэнс асабіста наш Франкл таксама пра гэта піша. Гэта спроба звядзення сябе да функцый. Хто я такі? А таксама ў пэўным моменце здавалася пытанне: хто я? Я ксёндз, я не ведаю, манах, я чалавек, homo sapiens sapiens. Мне вельмі падабалася часамі так прадстаўляцца, да? Homo sapiens sapiens. І знікаюць адразу ўсе пытанні, да? Ці я, не ведаю, прапаведнік, ці навуковец, ці хто я такі, ці вось учора падлогу падмятаў, сёння дзяцей катэхізуюць. Хто я? І самая вялікая памылка то, што мае ўчынкі мяне характарызуюць. З аднаго боку не, гэта праўда, таму што тое, што я раблю, гэта я. Ніхто іншы этого не робіць, я это раблю. Але толькі апірацца на тым, што ты робіш, і вызначаць сябе тым, што ты робіш, гэта сапраўды памылка. Таму што гэта адмятае тое, хто мы ўнутры. Гэта спроба ацаніць чалавека, дзякуючы яго магчымасцям, дзякуючы таму, што ён можа зрабіць. І менавіта таму, магчыма, ва ўяўленні сучаснага грамадства старэйшыя людзі, яны, не могучы даць нічога грамадству, яны трошкі менш магчыма успрымаюцца як хтосьці нараўне з намі, да? Чым чалавек робіцца старэйшы, там у вачах маладых людзей больш бессэнсоўны, таму што ўжо сам не можа, трэба за ім глядзець, не можа чагосьці даць і так далей. Забываюць, што это асоба, і што з цягам часу, з цягам досведу вось эта асоба больш багацейшая. І духоўны багаж этой асобы, і духоўны скарб, ён нашмат большы, чым кагосьці іншага. І ідучы такім тропам, зводзім сябе толькі да функцыі. Заўважце, цікавы эксперымент можна правесці. Запытайцеся сяброў, знаёмых, а вы нават сяброў знаёмых запытайце, такіх вось, з которымі на адной назе, але не блізкія сябры, што чуваць. І, напэўна, у большасці адсоткаў, я могу памяняцца, конечно, я ж не Ванга, да? Але у большасці адсоткаў яны будуць казаць пра сваю працу. Пра то, што вы што будзеце чуваць, вот я тут зрабіў, вот это, у меня на працы гэта, вот у меня выйшла там нешта новае, вось я там такі праект у мяне і так далей, а вось не атрымалася. Людзі будуць дзяліцца нейкімі сваімі дасягненнямі, разумеючы, што дасягненне, па-першае, гэта такая выміральная рэч, которой можна радавацца. А па-другое, то, што дасягненне гэта раўно я. Вось я зрабіў, вось у мяне выйшла.
вось я закончыў, вось я стварыў і так далей. Это, безумоўна, не блага, нават добра. Нават вельмі добра. Але Бог, калі дасягнуў і асягнуў і стварыў гэты свет, паглядзеў, кажа, гэта добра. Калі стварыў чалавека, паглядзеў, калі сказаў, хорошо весьма. У перакладзе сінадальнага. Гэта вельмі добра. Таму што ён чалавека бачыў цэльнага. Зразумеў, што вось это стварэнне, которое вось на вобразы падабенства яго, цалкам яго выражае. Гэта стварэнне, якое цалкам яго выражае. І знаеце, як цудоўна, калі ў цябе за першым, другім, трэцім разам не выходзіць, за чацвёртым выйдзе. За пятым, дзесятым атрымаецца. Калі паступова набіваеш руку ў нейкай справе, бачыш, што я выразіў тое, што хацеў выразіць, я зрабіў то, што хацеў зрабіць. Таму што ў Бога таксама у гэтым моманце вось так радасць перапаўняла яго, што вось маё стварэнне мяне адлюстроўвае настолькі, што я хачу з ім увайсці в адносіны. Настолькі на мяне падобнае. А Бог ёсць любоў. Бог ёсць адносіны, таму што Бог ёсць Троіца. І гэткім самым чынам, сам факт, што Бог становіцца чалавекам, чалавека падымае на нейкі вышэйшы ўзровень любога чалавека. Прычым Бог не стаў нейкім канкрэтным відам чалавека. Бог не акцэнтуе то, што вось я толькі чалавек такой прафесіі, ці я там толькі мужчына, ці я там штосьці яшчэ, Езус пра сябе не кажа. І ён кажа, што ён агулам стаў чалавекам. Гэта значыць, любы чалавек праз факт таго, што Езус стаў чалавекам, уздымаецца да божскай годнасці. Святы Аўгустын напіша так, што Бог забраў нам чалавецтва і замяніўся, памяняўся. Памятаеце, ў дзяцінстве мы мяняліся цацкамі, там нейкімі там рознымі рэчамі, да? Бог узяў нашае чалавецтва і аддаў нам сваё божства. Аддаў нам сваё божства. У дзёнечку святой Фаўстыны, которая на радыё Марыя можна часта пачуць штодня, і мяне вельмі кранулі два словы, которые Фаўстына кажа. Звяртаецца да Езуса. Па-польскі гэта значыць у арыгінале «Пребуствуй мне», «Абагаві мяне», «Перамяні мяне ў сябе», «Дай мне божства», «Напоўні мяне божствам». Это вельмі смелая просьба. Это, я б сказаў, нават трохі шалёная просьба. Але Фаўстына, яна ведае, чаго просіць. Яна з ім хоча з'яднацца. Яна разумее, што ён ужо крок зрабіў для гэтага. Ён нашае чалавецтва на сябе ўзяў. Нашае чалавецтва не толькі з усімі мінусамі быць чалавекам, бо так гучыць, як быццам чалавецтва нешта дрэннае, а таксама з усімі плюсамі. Бог, который прагне, Бог, который хоча, Бог, который адчувае. Усё, што было антрапамарфізмам, вось этой спосабам чалавечага пагляду на Бога, прыпісаннем Богу чалавечых якасцяў, бо зразумела, што Бог чалавекам не з'яўляецца ў старым запавеце, што ён іншы абсалютна, ён святы, кадош, адарваны ад таго ўсяго. Ён іншы. Бог з вялікім пачуццём гумара увасабіў сабе ў Хрысце. Мы чыталі пра то, што ён плача, злуецца і так далей у старым запавеце, у Торы, і гэта ўсё ўспрымалася на нашу чалавечую меру, таму што, безумоўна, што Бог на той момант, будучы духам, будучы большым за асобу, не мог плакаць, злавацца і так далей. У яго не было нервнай сістэмы, у яго не было фізічных чалавечых органаў, у яго не было органаў пачуццяў нават. І ў Хрысце ён усё сабе даў, усё то сабе атрымаў. Каб усё тое, што было напісана пра яго, сталася праўдай. Это як бы пабочны такі эфект вось гэтага ўсяго. Але мяне вельмі кранае, што Бог сапраўды ўсё, што ён пра сябе казаў, ён усё гэта перажыў. Каб ніхто яму не мог сказаць, а вось у Бібліі напісана, што ты так і так, а ты гэтага не адчуваў. Ён скажа, адчуваў. Каб ніхто не мог прыйсці да Хрыста пасля смерці, сказаць, што Христос, вот я як чалавек перажыў такое, а ты не. Напіша адзін з старажытных аўтараў у гаміліі, што Бог перад намі быў ужо ва ўсім. Ва ўсіх падзеях старога запавету. Усё это было пра Хрыста, і Христос ва ўсіх гэтых месцах чалавечых нейкіх упадкаў, месцах чалавечых перажыванняў, чалавечых нейкіх боляў і цярпенняў ён ужо быў. Ён там ужо пабываў. Дзе б ты ў жыцці не дашоў, там бы Езус ужо быў. Ведаеце, дзеці часамі пакідаюць такія вось надпісы ці крэйдай, ці чым-небудзь іншым, там, сцізорыкам выразаюць, тут быў я, а, там. Вот Езус пакідае такі надпіс у тваім жыцці. Дзе б ты не дайшоў бы, ён там ужо быў. І ад гэтага робіцца трошкі больш радасна, ну гэта ўжо пра іншую тэму, гэта пра тэму ізаляцыі, пра тэму адзіноты.
Але сэнс прадае тое, што Бог убачыў у чалавечым жыцці прыгажосць і захацеў не толькі для таго, каб вырашыць праблему стаць чалавекам. У сярэднявеччы было пытанне, калі б чалавек не саграшыў смяротным грахом, то Бог бы стаў чалавекам ці не. І вось школы раздзяліліся. Дамініканская школа, святы Тамаш Аквінскі казаў, што як няма праблемы, так навошта яе рашаць. То Бог бы не ўцелавіўся, таму што граху б не было, і далей усё было б як ёсць. На што наша францішканская школа і благословленный Ян Дунс-Шкот кажа так: Бог стаў бы чалавекам, бо любячы стараецца упадабняцца і упадабняецца да любімага. Ён бы просто з любові да чалавека стаў бы такім самым. Перамяніўся бы, таму што так любіць. Але таксама нараджэнне Хрыста, весь яго шлях чалавечы, які мы настолькі, можа, прывыклі разглядаць, ведаем на памяць Евангелія. Калі у касцёле пачынаецца Евангелія, у мяне часта думкі адлятаюць, я іх лаўлю назад, але ў сэнсе, я ведаю гэтай гісторыі. Мне чыста па-чалавечы не цікава слухаць тое, што ты ўжо ведаеш. Каб казка пачынаецца яшчэ адзін раз, як у дзяцінстве, да, і ты ўжо ведаеш, табе не цікава. І вось тут таксама заставляешся паглыбіцца ў гэта, і калі паглыбляешся, разумееш, што там сапраўды усе тыя праблемы, которые мы перажываем: адзінота, адкінутасць, адчуванне не свайго месца. Бог, который инкогнито живе 30 год с 33. Бог инкогнито живе 30 год. Чым ён займаўся там? Што ён рабіў? Кім ён быў? Які яго досвед жыццёвы? З кім ён сябраваў? Якія трагедыі жыццёвыя яго сустракалі? Мы нават пра пахаванне Юзафа нічога не ведаем. Як святая сям'я жыла, як Езус апекаваўся Марыяй, в сэнсе. Ён меў наказ права ёй апекавацца таксама. Як гэта чалавечае жыццё складалася ў яго. І вось Бог гэту таямніцу на сябе бярэ, і Бог гэтае чалавечае жыццё на сябе бярэ. І калі задумацца над сэнсам існавання, што з'явіцца сэнсам жыцця? Калі паглядзець у Біблію з пытаннем, што з'явіцца сэнсам жыцця? Нам дапамагае ці не самы саркастычны аўтар Бібліі, Экклезіаст, который кажа, што сэнсам існавання з'явіцца існаванне. Сэнсам існавання з'явіцца: жыві, радуйся, еш і пі, памятай, што з Богам сустрэнешся, слухай сваё сэрца пра гэта. Зразумела, што ўсё, што было, ўсё будзе, і ўсё, што будзе, яно ўжо здарылася. Усё паўтараецца, і нічога новага пад сонцам няма, і ўсё гэта па сутнасці дым дымоў, даслоўна. Вось там марнасць марнасцю, даслоўна дым дымоў, такі самы улётны дым, который знікне, развеецца, толькі ты падумаеш пра яго. Але прыгажуе жыццё ў тым, каб жыць. І калі Христос на такое маўклівае пытанне, которое мы не задалі, навошта ён прыйшоў, адказвае. Гэта адзін з моих любімых фрагментаў Евангелія Яна. У 10 раздзеле, 10 вершы, кажа так: я прыйшоў, каб мае авечкі мелі жыццё ў паўнаце. Магчыма, кагосьці гэта думка, якая здаецца банальнай, здзівіць, магчыма, умацуе. То, што сэнс жыцця паводле Хрыста ў тым, каб жыць у паўнаце, тым, каб жыць, тым, каб ад гэтага жыцця не ўцякаць, тым, каб гэтага жыцця не пазбягаць. Я не буду тлумачыць Хрыста, таму што гэта самае марнае, што можа быць, як можна мудрасць тлумачыць яшчэ. Значыць, што ставіў бы сябе над яго думкай. Я хачу нас з гэтай думкай пакінуць. І няхай вось такі смак чагосьці недакончанага застанецца. І няхай будзе смак чагосьці такога незавершанага. Паўната існавання, паўната жыцця, смак жыцця, як мне это адбываецца, як у вас это адбываецца. І па традыцыі, бо як другі раз, то ўжо традыцыя, хачу нашу сустрэчу сёння завершыць спевам. Ён свеженькі, недавно напісаны. Называецца «Светлякі», але гэта толькі адзін з вобразаў, который ў этой песні знаходзіцца. Я не буду тлумачыць, таму што тлумачыць песні — это марная рэч. Іх трэба слухаць, і кожны няхай сам адкрые.
вечар так цудоўны, поўны зяння цябе поўны адчуваю. Цішыні тваёй так гучна, быццам бы агонь гаючы там палае. Все мае старыя цемры асвятляюцца і пэўна там знікаюць. І нібыта ўсё змяняецца адразу, і пытанні маюць там свае адказы. Калі зноў не прынясуць лёны галіва і віно, а тое, што ты будаваў, будзе разбурана даўно. Калі ўжо блізка да бяды і мары ўсе ў агні згараць, веру, што нават і тады я табе буду давяраць. Што такое ў гэтай ночы, кожны пэўна ведаць хоча, хоць і страшна. Хоць гарыць і не згарае, хоць маўчыць, а словы чуюцца ўсцяжта. І ліхтарыкам надзея, быццам светлякі ў цемры не знікае. І ў самым эпіцэнтры майго сэрца спеў народзіцца, каб ім маглі сагрэцца. Калі зноў не прынясуць плёны галіва і віно, а тое, што ты будаваў, будзе разбурана даўно. Калі ўжо блізка да бяды і мары ўсе ў агні згараць, веру, што нават і тады я табе буду давяраць. Калі зноў не прынясуць лёну галіва і віно, а тое, што ты будаваў, будзе разбурана даўно. Калі ўжо блізка да бяды і мары ўсе ў агні згараць, веру, што нават і тады я табе буду давяраць. Дзякуй, дарагія, за тое, што знайшлі час на нашу сённяшнюю сустрэчу. Няхай благаславіць вас Бог Всемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Адвентавыя рэкалекцыі з айцом Яўгенам Голубам.